Прывітанне, сябры! Гэта наша ніва і галоўныя навіны 1 сакавіка. Перад пачаткам роліка, калі ласка, падпішыцеся на наш канал ды націсніце на званочак, каб не прапусціць нашы новыя выпускі. А цяпер да навінаў. У Гомелі прайшлі масавыя затрыманні падлеткаў з прыватнай ваеннай кампаніі. Што адбываецца? Аказваецца, справа ў новай субкультуры, якая звязаная з анімэ. Называецца яна ПВК Родан. Па-руску ЧВК Рёдан. Да, гучыць як прыватная ваенная кампанія, але ж назва зместу зусім не адпавядае. Як звычайна пайшло гэта з Расіі, але прыхільнікі Родана з'явіліся ўжо не толькі ў Беларусі, але нават і ва ўкраіне. Пачалося ўсё з японскага коміксу Hunter x Hunter, па якім знялі папулярны анімэ-серыял. Героі-падлеткі, якія змагаюцца са злачыннай бандай. Для гэтага яны укараняюцца ў яе. Назва мульцяшнай банды гучыць прыкладна як Геней Родан. Яе сімвал – павук. І вось, апошнім часам падлеткі пачалі капіяваць стыль банды з мульціка. Чорныя шведары з выявай павука, штаны ў клетку, доўгія валасы. ЧВК ў назву дадалі выглядае ў якасці жарта. Менавіта праз тое, што Расія зараз піярыць ЧВК Вагнера. Дык а чым тады займаюцца падлеткі з гэтага Родана? Ды нічым. У Расіі існуе пэўнае супрацьстаянне роданаўцаў і каляфутбольных хуліганаў. Здараюцца масавыя бойкі. Падлеткі з абодвух бакоў чапляюць адно аднаго на вуліцах. У Беларусі падобна і гэтага няма. Тут падлеткі проста скапіявалі модны тренд. І калі ў гомельскіх садсетках з'явіўся заклік да роданаўцаў сабрацца ў гандлёвым цэнтры, большасць проста прыйшла паглядзець, што будзе. Але ж яны не падумалі, што жывуць у Беларусі. Бо было што? Правільна, масавыя затрыманні. Пасля 2020 года беларускія сілавікі і так любыя аб'яднанні і субкультуры ўспрымаюць як небяспечныя. Асабліва, калі справа пра моладзь, замежныя трэнды і масавыя мерапрыемствы. А тут, калі ласка, флэш-раяль. Поўны камплект. У выніку падлеткаў аператыўна упакавалі і развезлі па аддзяленнях. Агулам затрымалі 200 чалавек, 183 з іх непаўналетнія. Большасці 13-18 гадоў. Падлеткі да 16 гадоў атрымалі папярэджанне з пастаноўкай на ўлік у інспекцыю па справах непаўналетніх. Тым, каму больш за 16 гадоў, дадаткова пагражае адміністрацыйная адказнасць. Па старой звычцы сілавікі прымусілі некаторых затрыманых запісаць пакаяльнае відэа, а следчы камітэт завёў крымінальную справу па артыкуле 342. Гэта арганізацыя падрыхтоўка дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Цяпер сілавікі высвятляюць асобы арганізатараў масавага збору падлеткаў. На тэму Родана выказаўся нават кіраўнік БРСМ. На яго думку, за ўсім гэтым стаіць калектыўны захад. Маўляў, збор падлеткаў арганізавалі, каб адцягнуць увагу ад гістарычнай падзеі – візіта Лукашэнкі ў Кітай. Вось такая аналітыка. Дарэчы, пра Лукашэнку ў Кітаі. Сёння ён сустрэўся з кіраўніком кампартыі Сі Цзіньпінам. Назваў яго сябрам беларускага народа і паведаміў, што вельмі хваляваўся за поспех чарговага з'езда камуністычнай партыі Кітая, бо, цытата, «за сяброў заўсёды хвалюешся». Таксама Лукашенка прапанаваў ствараць сумесныя беларуска-кітайскія прадпрыемствы і развіваць кааперацыю. І паабяцаў Кітаю падтрымку па ўсіх пытаннях. Дарэчы, Лукашенка ўзяў у Кітай і малодшага сына Колю. Афіцыйна яго нідзе не свяцілі, але Колю заўважылі на фота лукашэнкаўскай прэс-службы. Днямі Лукашенка старэйшы хваліўся, што Мікалай вывучае біятэхналогіі ў сумесным праекце з Кітаем. Макей баяўся, што Расія анексуе Беларусь. Пра апошнюю размову з беларускім калегам распавёў міністр замежных спраў Фінляндыі Пека Хавіста. Ён згадаў, што гаварыў з Макеем у канцы верасня, якраз тады, калі Расія абвясціла анексію 4 украінскіх абласцей. Па словах Хавіста, Макей хваляваўся, каб Беларусь не стала 5-й. Таксама Уладзімір Макей нібыта паведаміў, што паняцця не мае, хто будзе наступным. Нагадаем, беларускі міністр замежных спраў раптоўна памёр у лістападзе. Афіцыйныя прычыны смерці не агучылі, але нашы крыніцы не выключаюць, што гэта быў суіцыд.
Працягваюцца дзіўныя праверкі беларусаў, якія выязджаюць за мяжу. Як паведамляюць чытачы канала «Беларусь за МКАДам», у пункце пропуску Беняконі на мяжы з Літвой, нейкія людзі ў цывільным запрашаюць мужчын на размову. На самой справе правяраюць мабільныя тэлефоны. Што адбываецца, незразумела. Магчыма, гэта звязана з выбухамі ў мачулішчах, але дакладнай інфармацыі пакуль няма. Таксама пасля мачулішчаў прайшлі затрыманні ў Дзяржынску. Сілавікі схапілі як мінімум 6 чалавек. Усім ім прызначылі па 2 сутак арышту за непадпарадкаванне. Пасля затрымання людзей збівалі і рабілі гэта не мясцовыя міліцыянты, а, цытата, нейкія іншыя, паведамляюць праваабаронцы «Вясны». Працягваюцца і палітычныя суды. Сёння пачаўся завочны працэс над Валерыем Цапкалам. Яму навесілі аж 9 артыкулаў. Раптам аказалася, што Цапкала, на думку сілавікоў, нарабіў злачынстваў яшчэ калі быў дырэктарам парка высокіх тэхналогій. Такім чынам яго вінавацяць у хабары, злоўжыванні паўнамоцтвамі, ілжывым даносе, стварэнні і фінансаванні экстрэмісцкага фарміравання і закліках да захопу ўлады, а таксама ў абразе Лукашэнкі, паклёпе на яго і дыскрэдытацыі Беларусі. Цяпер Цапкалу пагражае да 12 гадоў. Таксама сёння пачалі судзіць 2 мужчын за падрыў міліцэйскай машыны і падпал табакерак. Аднаго з іх, Максіма Селязнёва, вінавацяць у тэрарызме. Яму пагражае аж да 20 гадоў калоніі. Другому, Дмітрую Марцінкевічу, ставяць у віну неданясення аб злачынстве. Гэта да 2 гадоў калоніі. А аматарка Расіі Вольга Бондарова працягвае нішчыць усё беларускае. Цяпер яна накінулася на помнік Ларысе Геніюш. Помнік беларускай паэтцы ў 2003 годзе ўсталявалі на тэрыторыі царквы святой жываначальнай Троіцы ў Зэльве. Цяпер Бондарова патрабуе знесці яго без прыцягнення непатрэбнай увагі грамадскасці, бо мяркуе, што помнік парушае закон аб недапушчэнні рэабілітацыі нацызму і прыносіць невымоўныя пакуты ўсё яшчэ жывым ветэранам Вялікай Айчыннай вайны і вязням германскіх канцлагераў. Знесці помнік ужо пагадзіліся начальнік управлення па ідэалагічнай рабоце і справах моладзі Градзенскага аблвыканкаму Ігор Булаўка і намеснік старшыні Зэльвінскага райвыканкаму па ідэалагічнай рабоце Галіна Раманчук. Геніюш пацярпела ад СССР пры жыцці. Пасля вайны была арыштаваная і атрымала 25 гадоў лагераў. Адсядзела 8 гадоў. А сённяшнія паслядоўцы савецкіх карнікаў не даюць паэтцы спакою і пасля смерці. На носе 8 сакавіка. І махляры зноў выкарыстоўваюць правераную схему падману беларусаў. Яны ствараюць у соцсетках фэйкавыя старонкі кветкавых крамаў. Завабліваюць кліентаў нізкімі цэнамі і акцыямі з велізарнымі зніжкамі. Пасля просяць перадаплату, а калі атрымліваюць грошы, то проста перастаюць выходзіць на сувязь. Ахвярамі такіх ашуканцаў сталі ўжо больш за 20 чалавек, так што будьце асцярожныя. Вось такія навіны серады. Падпісывайцеся, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце свае заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.